Раздзел 4. У гэты вечар ледзь не ў кожнай хаце гаварылі пра падзеі ў полі. Кожнаму ў куранях было ўжо вядома, і што казаў Яўхім, і як махаў рэйкаю нібыто Ігнат, і што рабілі Гайліс і Міканор, і як кінуўся на Міканора Васіль. Усё гэта выклікала самыя розныя меркаванні. Адны хвалілі Васіля і нібыто Ігната за смеласць, другія судзілі, як неразумных. Таксама і героі знайшліся. Гаварылі, што Міканору цяпер трэба будзе сцерагчыся Яўхіма, пільна паглядваць увечары. Найбольш было гаворкі пра нібыто Ігната. Можна было чуць такое, што Ігнату пры цяперашніх строгіх парадках не паздаровіцца. Шэптам і з належнай шматзначнасцю пераказвалі, што за такія штучкі чутно дзе-нідзе і к сценцы ставяць. Вялікім і розным клопатам былі поўны хаты тых, хто трапіў у героі гэтых падзей. Васілёва матка і, як магла, лагодна суцяшала Васіля, каб не бедаваў пра страчанае, і хоць асцярожна дакарала, што не беражэцца, з бясконцай матчынай цярплівасцю вучыла свайго неслухмянага сына Дамеціха. Папракала, што заядаецца са ўсімі. Трывожна прарочыла, што гэта не давядзе да дабра. У Ігнатавай хаце было цёмна і маркотна. Вся вялікая сям'я, нібы асірацелая без бацькі, сядзела за сталом нязвыкла маўкліва. Ціха разышліся ўсе пасля вячэры па палацях, на прыпечак, на печ. Нават меншыя не дурэлі, не чапаліся адзін з адным. Набедаваўшыся за дзень, Ігнаціха таксама сабралася ўжо лажыцца, калі на ганку пачуліся немагчыма знаёмыя крокі. Патрабавальна ляснула клямка. Хадоська, што ляжала ўжо з малымі, несамавіта крыкнула: «Татко!» Ускочыла, як бы ў адной сародцы, кінулася ў сенцы. Яшчэ да таго, як увяла яна нявіднага бацьку, хата напоўнілася радасным галасам. Скакалі, крычалі большыя, лямантавалі малыя. Жонка і хадоська з нядаўняй бяды, з неспадзяванай радасці, таксама загаласілі, жагнаючыся, божкаючы. «Дасціхніце вы!» Недовольна і звыкла злосна зыкнуў раптам Ігнат. «Як па нябожчыку! Есці лепей дайце!» Ён скінуў світу і сеў да стала, спыніў хадоську, што хацела запаліць лучыну. «Як-небудзь траплю ў рот і без святла». Нявідны моўчкі прагна жаваў, сёрбаў, не адказваў на нецярплівыя жончыны пытанні. Ужо калі леглі, неахвотна і панура, нібы паказваючы, што радавацца асабліва няма чаго, сказаў, што сядзеў увесь час у алешніках, што латыш гаварыў строга і гразіўся аддаць пад суд, але ўвечары адпусціў. Памагло, мабыць, што заехаў апейка. Адпускаючы, латыш наказваў, каб быў разумнейшы, каб гэта было апошні раз. Ледзь выведаўшы ўсё, Ігнаціха неўтрывала ўпікнула: «Я што казала?» Але Ігнат так зыкнуў, што яна адразу ўціхла. Услухоўваючыся ў яго неспакойнае дыханне, старалася адгадаць адно: чаму ён па-ранейшаму такі невясёлы, пра што так цяжка думае. Злы прыйшло ў думкі. Век злы. Быў і будзе. Успомніла з недарэчным гонарам і скрухай. А быў жа вясёлы. Калі жаніўся, больш галасістага за яго і не было. На ўсе курані самы галасісты быў хлопец. Як скакаў. Лепей за ўсіх у цэлых куранях. І кучаравы быў. Чупрына, як лаза густая.
І поверыць не поверыла б, каб не помніла. Аблез совсім, чэрап свеціцца голы. Зацяты быў з моладу. З зацятасці гэтай і ссох аблез. Зацятасць гэтай зрабіла злым, зацятасць ды няшчасце. Як знарок, век не шанцавала, то ж з-за адной хадоські колькі наперажываўся. Як радаваўся ў пачатку, што Карчоў улягаць пачаў быў. Як цешыўся, што прыпяваючы жыць будзе. І от дачакаўся. З-за аднаго гэтага сохнуць нядоўга. Цяпер от Хоня не адыходзілі думкі ад хадоські. Хоня, хлопец непаганы, ён Ігнат сам ведае, але ж бядняк, горкі бядняк, ды яшчэ з маткай калекаю. Хіба ж цяжка дагадацца, чаму ён, Ігнат, так коса глядзіць на Хонь. Чуе, што не соладка будзе дочцы. Як знарок не шанцавала. Тоіць Ігнаціха ўздыханне. То пакралі сена, то жыта градам пабіла, то згалелі саўсім, як кара якая Божая. Дзеці век хворыя, век чэзлыя, кожную вясну з галадухі скуголяць. То ж не было года, каб наеліся ўдосыць. Адна надзея на гэту палоску была. Узяў Ігнаціх у пякучы боль, усё дабро лічы з яе адной. А цяпер? Як цяпер будзе? Падступіў страх. Калі, не дай Бог, удзеляць пясок, з торбай вясной пайсці давядзецца. І што наогул будзе? О ты, будь добры, вясёлы, не злы будь. Ёй захацелася прытуліцца да яго, палашчыць, суцешыць, але яна не варухнулася. Толькі паслухала, як ён дыхае. Баялася сказаць слова, яшчэ, можа, разлуецца. Нявесела хліпаў прыкручаны кнот у лямпе, што вісела над глушаковай столлю. Нядаўна сышоў госць, лясун, які прамаўчаў увесь вечар. У хаце былі трое: старая, стары глушак і Яўхім. Старая гарбацілася на ложку пры печы, успершыся локцем на сценку ложка, седзячы драмала, як кура. Раз-пораз локаць яе саскоўзваў, са сценкі галава падала на грудзі, яна прачыналася на хвіліну. Ставіла локаць на сценку і драмала зноў. Але лажыцца раней старога не наважвалася. Яўхім сядзеў на звыклым сваім месцы каля стала і акна і, успёршыся, як звычайна, плячом на вушак, курыў скручаную з газеты папяросу. Стары, што ўвесь дзень, увесь вечар не знаходзіў самі месца, браўся за ўсё і кідаў са злосцю і роспаччу, што кіпеў і пляваўся ўвесь час, пакуль не матырчаў лясун. Раптам паскардзіўся Квола. «Ето, разанули? По самому горлу, у самый живот нож». «Разанули», — стрымана згадзіўся Яўхім. «Рабая, зараза, ето да Метикова ўсё. Самая поскудь, самый гад». «Гад». Яўхім зацягнуўся папяросаю, пусціў ротам дым. «Гад, да от не возьмеш, не чаванеш яму горло так, чтоб краснула, як у кураняці». «Не возьмеш», — пашкадаваў і стары. Як не кіпеў, разумна з клопатам пра сына папракнуў. «А не возьмеш, дак няма чаго паказваць, што хочаш узяць, насцярожваць гада загадзя. Рукі ж свярбелі дужа.
Еўхім зацягнуўся, доўга марудна пускаў дым, свярбелі, а не можна. Нічога не зробіш. Стары шкадаваў так, што нястрымна дробна дрыжалі губы. Галавой сцену не праб'еш. Як самае дарагое, як найлепшую мару сказаў, выдыхнуў: «Кеп, вайна хіба!» Помніў, што побач за сцяной чарнушкава прыблуда, ад якой усяго можна чакаць, якой века сцерагаўся, але не мог стрымацца, сцішыць голад. Царскія генералы, каб з войскам. Балаховіч, які новы, няхай бы чутно ж, недзе, стаяць на пагатове недзе, а не ідуць нечаго. Генералы там такія. Еўхім мацюкнуўся. Генералы вучаныя і злыя, землю ж і ў іх пазабіралі. Землю і маёнткі, і дабро ўсё пазабіралі, за граніцай ацірацца заставілі. Таксама ж кіпіць не іначай у кажнаго. Кажны рвецца вярнуць, што адабралі. Заўважыў, што Еўхім слухае яго нядобра, як бы з насмешкай стрымаўся. Загаварыў не так цвёрда. Ці яны баяцца бальшавікоў? Ці моменту ждуць зручнага, чтоб ударыць у зручны момент? Не цешце сябе, тато. Як жа і жыць, як не цешыць? Не надеяцца, а? Зноў гарачэй загаварыў стары. Адной надзеі толькі і дзяржацца яшчэ можна. Толькі і надзейся, што Бог наглядзіцца, кончыцца яго цярпеннем. Не надзейцеся, тато, на свайго Бога, не кажы. Яшчэ загарэліся вочы старога. Не гневай яго. От з-за гэтага, можа, ўсё і выходзіць, што не шануюць, што кожны абражае яго. З-за гэтага ён, можа, і падумаў: хоць перадушыцеся, паешце адзін аднаго, калі вы ўсе такія да мяне. Не смейся! Закрычаў ён, улавіўшы на сынавым твары усмешку, слухае, як разумнейшы дзівака. Не смейся! Загадаў Еўхіму. Еўхім сагнаў усмешку. Бог! Дзе ён? Еты ваш Бог, сказаў Еўхім раптам нецярпліва, усхвалявана. Калі тут такое робіцца, ён хоць бы што, глядзіць ды маўчыць. За бальшавікоў ще падобно стараецца, бязбожнікам памагае. Стары перахрысціўся. Не пляці, не паддавайся д'яблу, які шэпча табе, бачыць ён усё, Бог ждзе сваёй мінуты, і калі пабачыць, што момент, скажа сваё. Скажа. Пабачыш, прыйдзе эта минута, будзе эта пора, перамераецца ўсё наново. Пабачыш, Бог скажа сваё. Так падажджэм, прамовіў Еўхім нібы спакойна, зноў з той жа схаванай недаверлівай усмешкай. Сіла цяпер у іх, не заўважыў усмешкі разгарачаны стары. Цярпець ды надзеяцца. Адно астаецца ждаць, калі Бог рэшыць. Дацярпеліся, даждаліся ўжо. Дажджэмся будь не можа, Бог скажа сваё. Кеп палякі хоць. Раптам перамяніў гаворку стары, шкадуючы, прагнучы, нібы памаліў. Хоць бы тыя ўжо. Гатовяцца ж даўно, пішуць у гэтых у бальшавіцкіх газетах. Еўхім дыміў адно, думаў штосьці сваё. Нечакана для старога падумаў уголас, цвёрда, неадменна. Все-таки я запарву недзе гэтага рабого. Воко да вока. І пагавару вока да вока. Ён прамовіў пагавару так, што нават стары зірнуў трывожна і пільна. Еўхімавы вочы былі прыжмураны люта, бязлітасна, як бы пакляўся. Жыў не буду, пакуль не пагавару. Дазнаюцца зразу,
сказаў мякка стары, шкадуючы. Яўхім прамаўчаў, дыміў цыгаркаю, зноў абапёршыся аб вушак. Стары сядзеў неспакойна, круціўся, ездзіў па лаве, то паглядваў на акно, ці не туліцца хто-небудзь, то кідаў позірк на старую, што ўсё драмала седзячы, то прыслухоўваўся, што чуваць адтуль, дзе Чарнушкава. Неспакойна разважаў, што рабіць. К начальству б якому папробоваць? Глянуў на сына, быццам раіўся. Крываротаго і то ўжо як бы шкода, што прагналі. Падступіцца не знаеш да каго. Стары вытрымаў хвіліну, наважыўся засцярогай уважліва. Можа б, к Юравіцкаму, пра каторага намякаў. Папробоваць? Можна папробоваць. Не здзівіўся, не стаў доўга разважаць Яўхім. Мабыць, і сам ужо думаў пра гэта. Уздыхнуў. Надзеі на другое няма. Стары ўзрадаваўся. Схадзі. Яўхім варухнуўся, кінуў, растаптаў лапцем акурак, голасна, з яго бязлітаснасцю сказаў. Адзін выхад. Калгас. Нідзе не дзенешся. Дадаў бязлітасна ж. Всё адно жыць самім не дадуць. Дай чаго так жыць, як цяпер? Стары памаўчаў, нечакана прамовіў. Не прымуць? Яўхім не пярэчыў, моўчкі рушыў дадому. Стары ступіў след. Дык схадзіш? Стары параіў ісці не па шляху, ні на што лішне лезці ў людскія вочы. З хаты Яўхім падаўся да гумна, зазірнуў у гумно, пакорпмаўся на прыгуменні, потым ужо у картовых штанах, у лапцях, у свіце, накінутай на плечы, выправіўся ў поле спакойна, быццам з нейкім гаспадарчым клопатам, пакіраваў да лесу. Сцежкамі, не сустрэўшы нікога, абышоў блізкія міхалі, вылез з лесу толькі каля балота, па кладцы двух круглых слізкіх бярвеннях, пераступіў цераз мелкую пасля лета рэчку, за рэчкай зноў збочыў з дарогі, абмінуў загародкі, полем, сцежкамі, не выходзячы на шлях, кіруючы на знаёмую белую царкву, і дабраўся да мястэчка. У мястэчку пайшоў таксама не па люднаму галоўнаму спуску, а ціхай сцежкай, што звіліста спадала з гары, паўз яр, паўз агароды. Зубрыч строга забараніў заходзіць у будынак, дзе ён рабіў. Ён забараніў і турбаваць сябе з інакшай, як пры крайняй патрэбе, прычыны. Не якім-небудзь намёкам, а простымі, цвёрдымі словамі Зубрыч паказаў, што Яўхімава справа ў цэлым чакаць, калі да яго прыйдуць. Толькі тады, калі сустрэча крайне патрэбна, неабходна, Зубрыч дазволіў. Можна папрасіць яго сустрэцца, але не заходзячы для гэтага ні ў яго кабінет, ні на кватэру, а праз нейкага свайго пелюха, якога Зубрыч уладзіў рабіць на насенным складзе. Да хаты гэтага пелюха Яўхім і кіраваў цяпер. Хата была акурат пад гарою, у ціхім парослым травою завулку, так што, ідучы сюды, Яўхіму не трэба было вельмі асцерагацца напаткаць каго-небудзь з куранёўцаў ці алешнікаўцаў. Трэба было асцерагацца хіба цікаўных позіркаў з хат ды двароў, але мала хто і па якой патрэбе мог ісці завулкам, збочыць у хату. Яўхім зусім і не чуў якой-небудзь насцярожанасці, як і тады, калі падыходзіў да мястэчка і калі спускаўся з гары, і калі ішоў завулкам, ён чуў сябе вельмі спакойна. Схільны хадзіць па свету ганарліва, не тулячыся, ахвочы нават да рызыкі, ён лічыў, што ўся гэта зубрычаўская асцярожнасць ні да чаго. І калі трымаўся яе правіл, то толькі таму, што на гэта быў цвёрды Зубрычаў загад, і таму, што злаваць
Зубрыча. Не было ніякай рацыі. Праўда, яго нітрохі не турбаваў клопат пра тое, каб не ўгнявіць Зубрыча. Чым бліжэй падыходзіў Яўхім да сустрэчы з Зубрычам, тым менш тлела у Яўхіма спадзявання і на самога Зубрыча, і на гэты паход, у які ён выправіўся найбольш таму, што прасіў бацька. Ва ўсім гэтым паходзе Яўхіму бачыўся цяпер толькі той сэнс, што будзе ці не будзе якая-небудзь карысць, а паспрабаваць можна, каб не гадаць потым. Іншага выхаду ўсё роўна няма. У Пелюхавай хаце былі толькі жонка з дзіцем на руках, ды малая гадоў 9, малая, чарнявая, падобная на бацьку, адразу як толькі ўвайшоў Яўхім, падалася да маткі, таропіла з-за матчынай спадніцы дзікаваты пільны позірк, уважліва, не вельмі гасцінна глядзела, і Пелюхава жонка, невысокая, таўставатая, распатланая ў расшпіленай бруднай сарочцы. Можа быць, яе раззлавала дзіця, якое яна трымала, яна і цяпер нервова хітала яго, але Яўхіму, здавалася, нічога добрага не хацеў зычыць гэты позірк. Калі Яўхім сказаў, што яму трэба пагаварыць з чалавекам, яна, як бы злуючыся, загадала малой пазваць бацьку. Без ветлівага слова павярнулася, падалася, важка ступаючы босымі нагамі, хітаючы дзіця на тоўстых руках суседнюю бакоўку. Не запрасіла нават сесці. Яўхіма гэта нітрохі не збянтэжыла. Ён спакойна агледзеўся, выбраў месца на лаўцы ля акна, сеў, як у бацькавай палавіне. Пелюх прыйшоў скора. Чорны, няголены, жвава ўскочыў, гледзеўся, не пазнаючы, відаць, чакаў кагосьці іншага, бо калі пазнаў, Яўхім заўважыў юрлівыя з бляскам вочы расчаравана пахаладнелі. З расчараваннем на твар легла насцярожанасць, пільна, коса павёў позіркам на жонку. Гэта было адзін міг. Пелюх амаль адразу ж адолеў разгубленасць. Як перад найлепшым прыяцелем заюрліў перад Яўхімам, выказваючы радасць, якая можа быць толькі ад госця, якога даўно і нецярпліва выглядвалі. Яўхім, здзіўлены такім уменнем хлусіць, хоць як заўсёды чуў непрыхільнасць да такой хлусні, як мог падтрымліваў яе, здагадаўся, што жонка нічога не ведае, дзеля чаго ён прыбіўся, і не павінна ведаць. Запінаючыся, выціскаў з сябе выдумку. Вінаваты, што не заходзіў доўга, але быў вельмі заняты, работа насела, не перарабіць, от толькі цяпер вырваўся і то на хвіліну. Толькі калі жонка выйшла прынесці гуркоў на закуску да той пляшкі, якую паставіў гаспадар на стол, Пелюх, не крыўляючыся ўжо, не тоячы неспакою, запытаў Яўхіма, чаго яму трэба. Пасля гэтага з паўгадзіны яшчэ сядзелі за сталом, пілі спачатку з гаспадыняй, якая ахвотна перакуліла чарку самагонкі, ужо больш зычлівая прысела збоку стала. Яна, відаць, сядзела б увесь час і выпіла б яшчэ не адну чарку, калі б у баковацы не захліпала настойліва падрабавальна дзіця. Жанчына, зноў злаваная, важка патупала ў бакоўку. Мужчыны пілі і закусвалі адны. Пілі, пакуль бутэлька не апусцела. Тады толькі Пелюх, ужо непрытворна вясёлы, жвавы, падаўся з хаты, загадаўшы Яўхіму сядзець чакаць. Прыйшоў ён не вельмі скора. У пакоі была зноў жонка з дзіцем на руках, і ён зноў з прытворнай весялосцю загаварыў пра тое, што на складзе спакойна была адна падвода, дык ён адпусціў яе і вярнуўся. Жонка, мабыць, адчула, што ён нешта тоіць, бо прыглядвалася і ўслухоўвалася вельмі ж уважліва і недаверліва. Толькі выйшаўшы правесці, ужо ў завулку ля плота, Пелюх перадаў, што Зубрыч велеў чакаць яго пры дарозе, якая вядзе ў крыты. У лесе праз кіламетры 2 ад мястэчка, праз гадзіну.
Дарога была ціхая, без людзей. Насустрач ішлі толькі спачатку бярэзніка, пазней сасоннік, там і тут перамешаны з бярозамі. Ужо калі Яўхім падыходзіў туды, дзе па яго адліку трэба было чакаць, учуў ён наперадзе рыпенне калёс, што ехалі з боку крытаў. Сышоў з дарогі, схаваўся ў зарасніку. На калёсах ехалі двое дзядзькоў. Адзін правіў, а другі, седзячы, драмаў. Той, што правіў, быў у свіце, у старой шапцы, з рудой барадою. Вясковы дзядзька, а другі малады, у паліто з настаўленым каўняром. Збоку відно было гарадскі госць, які-небудзь упаўнаважаны. Зубрыча давялося чакаць доўга. Пачуўшы лёгкі бег калёс, Яўхім не выйшаў на дарогу, глядзеў за дрэва праз гушчэчу зарасніку. Думаў выйсці тады, калі ўпэўніцца, што гэта іменно Зубрыч. Ехаў такі, адразу пазнаў Зубрыч на лёгкім з рысорамі васку, у палатняным плашчы з капюшонам, у выгаралай з памятым казырком шапцы. Сядзеў так, што можна было падумаць, нудзіцца дарогаю, дрэмля, але Яўхім зводдалеку лавіў заклапочаны позірк яго перад. Яўхім, спакойна адхінаючы галлё, выйшаў на дарогу. Зубрыч спакойна ж павольна пад'ехаў. З-пад ілба прастрэліў дарогу наперадзе. «Падвязеце, можа?» — сказаў Яўхім прытоена насмешліва. «Сядай!» — Зубрыч прытрымаў каня. Не ўзяў Яўхімавага гулліва-насмешлівага тону, сказаў стрымана сур'ёзна. Зубрыч дзелавіта варухнуў лейцамі, вазок крануўся. «Што такое?» Зубрыч зірнуў на Яўхіма строга, патрабавальна. Яўхім ужо без гуллівасці, коротка, грубавата расказаў. «Я ведаю гэта», — прамовіў Зубрыч, адварочваючыся ад яго. Яўхім заўважыў і ў тоне гаворкі яго, і ў тым, як адвярнуўся, глядзеў кудысьці ўперад, недавольнасць. Нібы яго патурбавалі з-за некай дробязі. Яўхім зазлаваў, узяла непрыхільнасць да Зубрыча, упартасць. «Да чаму ж не зрабілі нічога? Пальцам не варухнулі?» — сказаў груба, непрыязна, знарок паказваючы гэта. «Не магу?» Зубрыч нібы не заўважыў Яўхімавага тону. Ці не палічыў вартым прыніжацца да гэтага тону. Мякка, як бы звысака павучаючы, растлумачыў. «Рашэнне зверху, рашэнне цэнтральнага камітэта і савецкага ўрада». «Дак нічога і зрабіць не можна было?» Не змяняў Яўхім тону. «Можна было», — лагодна згадзіўся Зубрыч, «але таварышы ў вас вельмі граматныя. Таварыш Гайліс і ваш новы старшыня калгаса. Вялікую, можна сказаць, пахвальную актыўнасць праявіў ваш новаяўлены старшыня. Дайшоў да сакратара райкама, таварыша Башлыкова, дамовіўся са старшынёй райвыканкама таварышам Апейкам, дамовіўся не наогул, а канкрэтна. Канкрэтна дамовіўся, які ўчастак выдзеліць. Мне паведамілі толькі рашэнне. Канкрэтнае. Я быў бяссільны». Зубрыч развёў рукою. Яўхіма злавала не толькі тое, што ён сказаў, але яго манера гаварыць, крыўляецца на спектаклі, як перад малым. «Калі такое робіцца, што ж вы можаце?» — сказаў Яўхім з пагардай. Падумаў зласліва пра сябе. Знайшоў на каго спадзявацца. «Не трэба істэрыі!» Ужо без артыстычнасці, уважліва і холадна прамовіў Зубрыч. «Цярплівасць і вытрымка, во што трэба». Ён загаварыў стрымана, дзелавіта. «Мы не можам не лічыцца з абставінамі. Абставіны пакуль што, на жаль, мацней за нас.
Нам незалежна ад нашых жаданняў астаецца пакуль адно — чакаць. Чакаць, калі абстаноўка зменіцца, стане больш спрыяльнай нам. Як жа ждаць? Жыць уже няма як, абурыўся Яўхім. Абурыўся так, нібы Зубрыч у гэтым быў вінаваты. Не весела жыць, згадзіўся Зубрыч. Не хочацца спяваць хвалу жыццю, калі бяруць за горла. Ён неяк уважліва зірнуў Яўхіму ў твар, памаўчаў, нібы разважаючы, раптам сказаў: але самае невясёлае тое, што гэта, можна сказаць, пачатак, што наперадзе горшае. Чуючы, як насцярожыўся, як ловіць кожнае слова Яўхім, ён загаварыў жорстка, бязлітасна. Бальшавіцкая партыя толькі пачала генеральнае наступленне. Партыі генеральнае наступленне ён сказаў з асаблівым, злавесным сэнсам. Амаль паўтарыў, нібы падкрэсліў. Толькі пачала наступаць на капіталістычныя элементы ў сяле. Это значыць, на мужика. У першую чаргу, вядома, на мужика заможнага, гаспадарлівага, які іменуецца кулаком. Партыя не спыніцца. Всё больш быццам знарок трывожыў ён Яўхіма. Не спыніцца, пакуль не давядзе лінію да канца, пакуль, інакш кажучы, не сатрэ мужика ў парашок. Так што ж рабіць? Не запытаўся зноў, як бы абвінаваціў Зубрыча Яўхім. Дзіўна тое, што ён сам адчуваў, пачутае ад Зубрыча, станавілася быццам больш грозным. Гэта пытанне важнае і складанае. Зубрыч на момант як бы задумаўся. Калі думаць рэальна, то ў бліжэйшы час трэба думаць, як зберагчы маёмасць, капітал свой. Задача амаль немагчымая ў цяперашніх абставінах. Ёсць, на жаль, толькі адзін спосаб — зберагчы нажыты капітал, не марудзячы, наколькі можна энергічна распускаць гаспадарку. Пераводзіць нерухомую, грамозную маёмасць у грошы, якія можна зберагчы, захаваўшы надзейна, закапаўшы ў зямлю. Што да роду грошай, то тут можа аддаць перавагу золату, але яго, на жаль, амаль немагчыма будзе знайсці, так што прыйдзецца на звычайныя грошы. Яўхім ужо не заўважыў яго несамавітых зваротаў, не да таго было. Не вельмі купіць хто, сказаў ён з абурэннем, якое не знікала. Все самі глядзяць, як бы збыць. Да, згадзіўся Зубрыч, людзі адчуваюць, чым пахне. Кан'юнктура гандлёвая, так сказаць, не спрыяе продажу. Але трэба лічыцца з абстаноўкай, трэба дзейнічаць у гэтым кірунку, толькі ў гэтым. Каб не рызыкаваць астацца і без грошай, і без маёмасці. І ето, і маёмасць забяруць. Ёсць падставы лічыць, што ўсё будзе рэквізавана, адабрана для калгасаў. Без якой-небудзь расплаты для выканання далейшай генеральнай лініі, вырваць капіталізм з коранем да астатку. Яўхім злосна мацюкнуўся. Люта павёў позіркам з-пады лба, не знаходзячы выхаду безнадзейнасці, што захмарыла ўсё жыццё, што запякла такім здзекам, ашалела плюнуў. Свет гатоў быў спапяліць у гэты момант, растаптаць, разламаць усё. Такая лютасць узяла. Зубрыч нібы пашкадаваў. Буралом гэты не абміне нікога. Всіх захопіць, кожнае дрэва выверне з коранем. Не абміне нікога. Ён дадаў, як асабліва важнае,
Не мяне не дужае, ні слабое дрэва, ні кулака, ні бедняка. Як жа жыць? Не адразу выціснуў пануры затоены Яўхім. Так і жыць, помнячы, што нічога не вечна, што ўсё мяняецца, як казаў Карл Маркс. Сёння яны, заўтра, Зубрыч сказаў значна, заўтра мы. Загарэўся, загаварыў з верай, з захапленнем. Трэба глядзець наперад, умець распазнаваць, куды цячэ жыццё. Жыццё паварочвае ў нашым кірунку. Чым больш бальшавікі будуць ціснуць, тым больш будуць слабець яны. І тым мацней будзем мы. Такая дыялектыка. Народ ніколі не прымірыцца з калгасамі, з гэтым здзекам з мужика, з усёй яго прыроды. Хто не прымірыцца, хто дак як на рай які надзеецца, перабіў яго Яўхім. Іх мала. Не трэба ашуквацца. Маса сялян супраць калгасаў. Супраць! Не адзінкі, не сотні. Маса! Маса! Е то такая маса, скрывіўся Яўхім, як ад дзіцячай выдумкі, што толькі сядзіць ды ждзе, як яно будзе. Ціскануць заўтра бальшавікі, дак і палезе ўся і служыць будзе. Ты памыляешся. Ты не умеешь ацэньваць абстаноўку. Рух гісторыі. Всё это не так проста, як ты думаеш, напаў на яго Зубрыч, але Яўхім злосна перабіў. Да што тут? Просто непрост. Тут уже самога думка бярэ, чтоб у калгас. Все адно, жыць няма як. Не трэба падаць духам, Зубрыч пакруціў галавою. Трэба ж такое малаверства. З бадзёрай, мудрай усмешачкай павялеў: вытрымка і вера. Не трэба да часу вешаць галаву, друг. Прыйдзе наша пара, вернецца ўсё, яшчэ немало прыдачу возьмеш, калі толькі заслужыш, вядома, дадаў Зубрыч зусім весела. Яўхім не адказаў на яго весялосць. Хмурна глядзеў уніз на дарогу, гарбата ківаўся, быццам не чуў Зубрыча. Зубрыча гэта не збянтэжыла. Мы сваё зробім, сказаў ён, зрабіўшы націск на мы і надаўшы гэтаму мы загадкавую значнасць. Але поспех нашай работы будзе залежаць ад цябе, ад многіх іншых нашых паплечнікаў сярод народа. Трэба працаваць з намі, трэба паказваць, якую бяду нясуць бальшавікі. Аднаму, другому скажы і пойдзе па сялу, пускаць чуткі, даваць парады, што рабіць з гаспадаркаю, напрыклад, уздымаць паніку, нездавальненне, падбіраць недовольных, злучаць іх у групкі, каб у належны момант было абаперціся на каго, узняць іх і павесці з сабою належны момант. Зубрыч яшчэ гаварыў дзелавіта, важна тлумачыў, але Яўхім амаль не слухаў яго. Яўхім разумеў большае, чым Зубрыч гаварыў. Ён разумеў, што нічога добрага не будзе, што спадзявацца няма на каго. Калі выехалі да разгалку дарог, ён перабіў Зубрычава настаўленне. Я тут пайду. Яўхім, не пытаючы згоды, саскочыў з вазка. Зубрыч прыпыніў каня, глянуў бадзёра, наказаў: цярплівасць, вытрымка і вера, вера, Яўхім. Яўхім хмурна адвёў вочы. Не глядзеў, як схаваўся лёгкі вазок. Адразу, як вазок крануўся, Яўхім стоена павольна пасунуўся сваёй дарогай. Ужо адышоўшы далёка, стаў, сярдзіта плюнуў. Абяцаў,
яшчэ абшары зямлі. Чарвяк. Зубрыч быў недовольны і Яўхімам, і сабою. Недовольнасць сабою была зноў жа звязана з Яўхімам. Не здолеў пераканаць безграмотнага, недалёкага мужика. Зубрыч тут жа цвяроза сам сабе запярэчыў. Чаму недалёкага? Безграмотнага гэта правільна, але недалёкім называць яго нельга. Гэта няўклюдны, прасталінейны звер. Калі не даходзіць да чагосьці галавою, то добра чуе здагадкаю, інтуіцыяй, мужыцкім звярыным нюхам. Нюх, як вядома, заалогіі ў ніжэйшых развіты не горш, чым у высокаарганізаваных, нават лепей. Пад шорхат колаў пясчаных каляінах, ціха пакалыхваючыся разам з васком, Зубрыч думаў. Пасля нядаўняй узбуджанасці, пасля нядобрага развітання на душы было неспакойна, думкі лезлі, чапляліся адна адну, вярэдзілі, ды ён і не гнаў іх. Ад нядаўняй сустрэчы асталося і жаданне паразважаць, абдумаць бачанае, чутае, адказаць неяк на пачуцці, што ўзніклі пры спатканні. Ён пацягнуў за лейцы, прытрымаў каня, каб лепш было думаць. Быць недовольным яму, думаў ён пра Яўхіма, ёсць усе падставы. Калі бяруць за горла, мала хто ўмее быць радасны. І ці не натуральна, што асаблівая злосць на таго, хто мог бы памагчы, нават павінен памагчы, а не памагае, і не абяцае памагчы. Адкрыта, можна сказаць, цынічна прызнаецца ў сваёй бяссільнасці. Так што рэакцыю, калі глядзець цвяроза, нельга не прызнаць зусім здаровай і зусім натуральна, што гэта нікчэмнае тлумачэнне. Такая сітуацыя не мог не задаволіла. Слабасці няма апраўдання, слабасць заўсёды вінаватая, таму што яна не можа нічога, і ўсё ж разважліва падтрымаў сябе Зубрыч. Ён не схібіў, што цалкам адкрыў карты. Падабаецца ці не падабаецца, а пілюлю трэба было даць, хоць яна і горкая. У гэтым была неабходнасць. Прызнацца адкрыта трэба было хоць бы для таго, каб не ўзнікла падазрэнне, што не памаглі проста таму, што не хацелі ці не вельмі хацелі. Тут крытычныя развагі яго ад прыватнага выпадку перайшлі да разваг шырокіх аб становішчы яго ў цэлым. На разваг, якія націскалі ўжо неаднойчы, і вось рушылі зноў звыклай ужо дарогай. Так, што тут скажаш іншае? Становішча яго, мякка кажучы, мала зайздроснае. І бяда, вядома, не толькі ў тым, што даводзіцца сядзець тут, у гэтай яме, ў правінцыі, сярод нікчэмных істот, якіх і людзьмі можна назваць толькі ўмоўна. Бяда не толькі ў тым, што ён, калі мераць меркай элементарных патрабаванняў цывілізаванага чалавека, фактычна марнее, гібее, як у выгнанні. Бяда ў тым, што гэтая ахвяра яго, павольнае гніенне ў гэтай яме, калі глянуць адкрыта, бессэнсавая. Што ён зрабіў, гніючы тут? Што ён можа зрабіць? Ён, які гатоў быў да любой ахвяры для справы, не бездарны, далёка незвычайны па сваіх чалавечых якасцях, нават калі не прыніжацца, калі аб'ектыўна ацаніць, выдатны дзеяч, дзеяч з выдатнымі здольнасцямі. Што нават ён мог зрабіць, калі навокал такая нікчэмнасць, якая і ведаць не можа, што такое высокія ідэалы, калі адны слепа служаць дзіцячай мёртвай ідэі калгасаў,
са скуры лезучы, імкнуцца толькі выслужыцца, пажывіцца, а другія рыюцца ў гразі, як свінні, не бачаць далей свайго лыча. Апора, гаспадарлівыя мужыкі! Гмыкнуў ён яхідна. Бальшавікі на ўвесь свет аб'явілі, куды вядуць калясніцу. Калясніца ўжо вось-вось накоціцца, раздушыць іх мужыцкія гнёзды, іх саміх, як слізняў. А яны рыюцца ў зямлі, бачыць не хочуць далей лыча. А можа, не раздушыць? Можа, яна не важкая, не жалезная? Можа, мяне, калі не ўсіх? Мяне аднаго? Кагосьці ж мінуць павінна? Слепата. Ідыёцкая жывёльная слепата, якая раней губіла ўсё і цяпер губіць і будзе губіць, з якой немагчыма змагацца. Да чаго ж моцны гэты жывёльны інстынкт самазберажэння? Вось і гэты, што пайшоў недавольны, патрабуе судзіць непахісна, нават з пагардай, а сам сядзіць у балотным зацішку за балотамі, за лясамі і аб адным толькі думае, каб перабыць, каб навала прайшла паўз яго. У калгас ужо гатоў, каб як уцалець, а? І гэта той, які здаваўся такім баявітым, на якога, здавалася, можна было надзейна спадзявацца. Не, цвяроза стрымаў ён сябе. Гэты баявіты. Трэба быць справядлівым, каб такіх была сотня, можна было б упэўнена адчуваць сябе пры належнай сітуацыі. Можна было б адчуваць камандзірам становішча. Але такіх адзінкі. Колькі ён сабраў за цэлыя гады такіх, на якіх можа ў належнай сітуацыі надзейна спадзявацца? Нават з той невялічкай кучкі нейкіх 1,5 дзесятка. Якія больш прывязаны, ён не можа быць цалкам упэўнены, што той ці другі не зашыецца ў кусты, не здрадзіць пры першых жа стрэлах у адказ, пры першай небяспецы. Але калі дапусціць, што все з гэтай жменькі не падвядуць, што яны зробяць пры ўсёй іх адвазе сярод нікчэмнай труслівай чарады паўчалавекаў, паўмалп, што яны зробяць? Што зробіць у такой сітуацыі ён з усімі яго здольнасцямі і энергіяй, калі насупраць коціць цэлы ледніковы вал, калі насупраць і бальшавіцкія абяцанні даверлівым, і пагрозы, і жалезныя краты непаслухмяным? Няпростая сітуацыя. Не выходзіць, што нейкая нікчэмнасць, як башлыкоў, апейка харчаў, быццам дужэй за яго? Ён павінен хіліцца перад імі, поўзаць, як шчаня перад імі, лісліва круціць хвастом, сведчыць сваю любоў, адданасць ім, бальшавіцкай справе? Поўзаць і штохвіліны аглядвацца, як бы не заўважылі, што ён час ад часу выпускае зубы, точыць іх. Трывожыцца, як бы раптам не вылезла наверх старанна зацертае калісьці, засыпанае пылам гадоў. Ён, гэта прызнаў бы всякі аб'ектыўны назіральнік, мае такія-сякія поспехі ў майстэрстве маскіроўкі. Потым у лепшую пару якім-небудзь міністэрскім кабінеце можна будзе, пасміхваючыся, расказваць, як ён убіўся ў давер'е нават высокапільнаму і прынцыповаму сакратару райкама таварышу Башлыкову. Можна каларытна расказаць, як страсна абараняў таварыша сакратара на партыйнай чыстцы. Як
Это асабліва пікантна будзе. Пільны прынцыповы таварыш Башлыкоў сам аказаў высокае давер'е, прапанаваў як адданаму савецкай уладзе грамадзяніну паступіць у бальшавіцкую партыю. Прапанаваў не першы раз на чало. Загадчыка райза. Легла клопатнасць, якая нарадзілася з гэтай прапановы. Ён тады падзякаваў таварышу сакратару, сказаў, што быць партыйцам лічыць для сябе вялікім гонарам, абяцаў рыхтавацца. З таго дня, колькі не думаў, не мог адолець назольную супярэчную клопатнасць. І цяпер яна звыкла, нібы здзекліва апанавала, і хацелася не страціць такую ўдачу, такую важную ўдачу, якая проста сама ішла ў рукі, і разам хапала, цвяроза цягнула назад апаска, нагадвала, што ўлезці ў партыю — это не толькі ўшыцца ў кіруючую эліту, прыдбаць сабе новыя магчымасці, але і пайсці самому на новыя чысткі, праверкі. Гэтая апошняя, проста сказаць, непатрэбная раскоша для чалавека з яго радаслоўнай, з прыхаванымі эсэраўскімі грахамі, якіх было даволі, каб у горшым варыянце зменлівай жыццёвай лініі стаць да сценкі перад бальшавіцкімі вінтоўкамі. Той даўні недавучаны студэнцік, легкадумны, упэўнены ў сабе прапаршчык, даверлівы, саманадзейны керанец, потым верай і праўдай падпольны эсэраўскі дзеяч, што неразумна ўскочыў у безнадзейную авантуру, паўстанне, якое не магло не праваліцца, нібы знарок, як мог, папсаваў на будучыню сваю біяграфію. Добра, што хапіла яшчэ розуму ўлезці ў паўстанне з чужымі дакументамі, з чужым прозвішчам. Это шчасце, што пра бурную маладосць у цёплым стэпавым гарадку, адкуль выпраўляўся ў дарогу і куды пасылалі запытанні, правяраючы як савслужачага, нічога не ведалі пра найбольш цікавыя старонкі яго біяграфіі. Адтуль абмяжоўваліся весткамі пра род, пра бацькоў. Род, вядома, не з тых, якімі ганарацца цяпер, але і не з тых, якія закрываюць дарогі ў свет. Матка-настаўніца, бацька скрыпач в аркестры мясцовага тэатра. Неўдачнік, які марыў пра лаўры Глінкі, а ледзь ліпеў у бяздарным аркестры. Самае небяспечнае, вядома, тое, што няўдаламу эсэрыку захацелася потым расшукаць сваіх, порсткаму, поўнаму жыццёвых сіл і прагі дзейнасці, не сядзелася ў ратоўнай, але нуднай цішы. Сябры памаглі. Перацягнулі з адной ямы у другую, толькі што з пасадай, толькі што у людным беларускім краі. Сяброў гэтых, якія ведаюць усё, небагата, адзінкі, але ж яны ўсё-ткі ёсць. Двое нават ужо в пакойчыках, вокны якіх аздабляюць жалезныя краты. І без таго ходзіш па жыццю, як той цыркач па дроце, так і глядзі, што сарвешся, паляціш цемем уніз. Разважная цвярозасць раіць: сядзі лепей і не рыпайся, а спакуса вярэдзіць: не прапускай, не траць такой удачы. Мала іншага клопату, дык яшчэ думай, ісці ці не ісці ў партыю. Думай, як быць з давер'ем пільнага, прынцыповага таварыша Башлыкова. Дасціпная іронія прабегла, як павеў ветрыка. Пакалыхваючыся ў васку, не зважаючы, што лес ужо адступае і пачынаецца шэрае ветранае поле, клопатна, зласліва думаў: не весела жыць так ходзячы, як цыркач па дроце.
ды яшчэ пад пільнымі позіркамі, кожны з якіх можа заўважыць тое, што загубіць. Хадзіць побач з гэтай лысай гіенай апейкам, які, здаецца, любы момант гатовы уткнуць смяротныя кіпцюры. Такі акуратны, старанны перад гэтай гіенай, а ён хоць бы зірнуў калі-небудзь прыхільна. Увесь час такое адчуванне, як бы падазрае ў нечым ці нават ведае. Глупства, бясспрэчна, не ведае нічога. Каб ведаў, не маўчаў бы. А ўсё-ткі бярэ неспакойнае. А што калі ведае? Ды сцеражэ, каб заспець на месцы, прыперці да сценкі. Зубрыч разважна супакоіў сябе, але спакою поўнага не было. Як мог прыйсці спакой, калі пры тым, што гіена гэтая пакуль не ведае нічога, разумееш, і ніяк не адкінеш. Гіена гэтая самая небяспечная. Любы момант можа ўссадзіць кіпцюры. Ад гэтай нянавісці так цешыць зубрычава сэрца помслівая радасць. Дасталося аднойчы і гадзюцы гэтай. Моцна ўпіліся ў таварыша старшыню райвыканкама самыя чулыя месцы стрэлы, намочаныя едкім ядам, якія ён, Зубрыч, у час кінуў. Прыцэл быў дакладны, усе факты, падобныя на праўду, ні аднаго не адкінеш, як выдумку. Запісачкі сталі матэрыяламі, аўтарытэтнымі партыйнымі дакументамі. Атрымалі ўжо належную ацэнку і, можа быць, яшчэ паслужаць, а мы можам і дадаць да іх. Вось гэта надзейна, разважліва выводзіць загадчык райза, ціха пакалыхваючыся ў васку, што паволі паўзе дарогай праз поле. Тут і рызыкі ніякай, і амаль поўная гарантыя, што будзе карысць, і псіхалагічна, і палітычна, бездакорны сродак у цяперашняй сітуацыі. Ён давядзе пачатае да канца, ён убачыць таварыша апейку не такім ганарлівым, абшчыпаным, кінутым з пагардай усімі, растаптаным. Ён не пашкадуе для гэтага ні часу, ні таленту. Ён зробіць гэта з радасцю. Акрамя ўсяго іншага, ён помніць, што ад гэтага багата ў чым залежыць бяспека яго самога. Падумаць толькі, у якім гадзючым гняздзе круціцца ён цэлыя гады. І ў які час? Штодня сустракаецца, здароваецца з Харчавым, этой грубай жывёлай, якую рэвалюцыя ўзняла на раённую вышыню. Этой гадзюкай, якая больш небяспечна не толькі за Башлыкова, а і за апейку. Безграмотная, тупая жывёліна гэтая адным позіркам прымушае халаднець. Варта яму толькі аднаго факта, і можна развітвацца з жыццём. Ад гэтага літасці не будзе. І ў такім гадзючніку ён ходзіць, есць, спіць, жартуе нават. Яго яшчэ лаюць нейкія лясныя дзікуны. Замест таго, каб здзіўляцца, як ён можа дзейнічаць у гэтай яме, у гэтым нікчэмным сяле, дзе ўсё так відна адусюль, дзе ўсюды вочы ДПУ, дзе засыпацца, як плюнуць. Дзейнічае тады, калі амаль усе ніці з верхам парваны. Тады, калі там бязвер'е і трусасць. Дзікун і ведаць не хоча, што ён вымушан быць асцярожны, вымушаны нярэдка ўстрымлівацца, што яму, калі на тое, можа быць, і страшнавата? Што дзікуну да таго, што і табе цяжка жыць так бясконца, што і ў цябе нервы ёсць. І нарэшце взяло Зубрыча кволае. Гады ўжо не тыя. Як ні старайся не паддавацца гадам і скруся, няма ўжо той
прапаршчыцкай лёгкасці. Воленс ноленс тареюм. Мінорна, філасофскі адзначыў ён. За хвілінай расчуленасці думкамі завалодала энергічнае, дзелавое. Трэба перабірацца ў большае месца. У Гомель ці хоць бы Мозыр. Не сядзець жа тут, пакуль не ўскочыш у харчаўскую пастку. У горадзе ў натоўпе, дзе снуюць тысячы самых розных і гарадскіх, і прыезджых, ты будзеш як іголка ў стозе сена. Не будзе таго нагляду, той рызыкі і скаванасці, разгарнуцца можна будзе. Ды і ўздыхнуць лягчэй, вальней. Пара б, колькі гадоў жа толькі ў ямах. Зноў взяло мінорнае. Ідуць год за годам, а ён усё ў ямах, всё гібее. І ўсё беспрыкметнай прасветлены. Тое лепшае, якога даўно чакае, всё не ідзе. А час ідзе, годы ідуць. Ідуць і бураць все надзеі, нішчаць жыццё. Толькі ўцехі, што вып'еш, задурманіш галаву. Забудзеш усё. Адна радасць. Жыць без гарэлкі не можна ўжо. Без гарэлкі дзень як пакута. Добра, што атруты гэтай самагонкі ў кожным сяле і даюць ахвотна. Але так і закончаным алкаголікам стаць нядоўга, спіцца на нішто. А ці не можна сказаць, што ён ужо співаецца? Не бачыў, як зняў шапку, схіліў галаву, здароваючыся дзядзька, што ішоў сцежкаю паўз дарогу. У думкі, звыклыя ўжо, але крыўдныя, як бязлітасны суддзя, як кат увайшло. Не на тую стаўку паставіў порсткі непрадбачлівы прапаршчык. Не на таго коня сеў. Хоць мог бы сесці і на таго. Быў выбар сваю пару, і меці ўжо высока, а не скеміў, не хапіла ў галаве. Не на таго сеў, і вось туляецца па ямах, рыецца ў гразі, ды яшчэ азіраецца, рызыкуе. Хоць мог бы хадзіць у сталіцах, красавацца ў вялікіх кабінетах, на віднейшых трыбунах, і кожнае яго слова лавілі б, і кожнае выступленне адзначалі б у газетах, выдрукоўвалі б. Ой, дзірку такую раённую наведваў бы. Раз у год, як бы рабіў гераічнае падарожжа. Сталічная кватэра з усімі выгодамі, імклівая машына, паслужлівая сакратарка. Як многа значыць сесці на таго коня. Нічога, запярэчыла ўпартае самалюбства, яшчэ не ўсё скончылася. Невядома яшчэ, той гэта ці не той конь. Яго конь, можа, яшчэ чакае, калі падыдзе пара. Падыдзе пара, конь выскачыць, толькі глядзі, спрытна сядь на яго. Мацней толькі трымайся за грыву, узнясе на такую гару, якая толькі сніцца можа. Няпэўны вобраз мары адразу ж заспяшаліся падмацаваць доказы. Мужыкі гудуць. Штодзень гудуць больш. Крыўда і злосць збіраюцца, кіпяць усё больш нецярпліва, збяруцца выбухнуць з такою сілай, што на ўвесь свет загрыміць. Толькі камень не астанецца ад усяго, што будуюць цяпер. Няхай толькі давядуць да краю лютасці звера. І там за дзяржаўнай граніцай збіраецца. Няхай толькі здарыцца сітуацыя. Сітуацыя, якая можа быць ужо вельмі блізкая. Цярплівасць, вытрымка і вера. Нагадаў сам сабе Зубрыч, адагнаў націск думак. Ён ужо ўязджаў вуліцу сяла. Трэба было станавіцца загадчыкам райза
упаўнаважаным па калгаснай справе. Каля самай цагельні Міканор не ўтрываў, сышоў з дарогі, пайшоў полем. Пожня была брудна-шэрая і мокрая, у разорах і ямках на картаплянішчы там і тут цьмяна льснілася вада. Дзе-нідзе боты паслізгваліся на цвердаватай ужо і абмоклай зямлі, імжыла халоднай асенняй імжою, вецер нібы мазаў па твары і руках мокрай анучай. Стылы, у нізкай навісі цьмяных хмар, дзень нібы створаны быў для суму, для санлівасці, для марудных і невясёлых думак. Але Міканору не было ні сумна, ні санліва, усяго яго поўніла нецярплівая, прагная да дзейнасці радасць. Толькі сёння нарэшце дакончыла вялікую працу сваю камісія, толькі правёў ён каморніка, што ехаў назад з усім сваім інструментам да грэблі, толькі цяпер мог ён, Міканор, развітаўшыся з каморнікам, астаўшыся адзін сам-насам пайсці на поле, сам-насам пабыць з полем з вялікай радасцю, у якую і верылася, і нібы ад непрывыкласці не верылася. От і цяпер, калі ўжо ўсё скончылася, калі ішоў сваім калгасным полем, не мог звыкнуцца з думкай, што гэта ўсё ўжо не ў марах, а па праўдзе, не чыё-небудзь, а калгаснае поле. У зношаных, разбітых ботах, у мокрай паддзёўцы, нязграбны, з пласкаватым пакляваным тварам, на якім у белых брывах на шчэцці барады трымаліся кропелькі вады, глядзеў ён на поле, абводзіў яго позіркам і цешыўся. Недарэмна хадзіў, дабіваўся, і ў сельсавеце, і ў раёне дабіўся. Думка пра гэта ўлівала ў яго радасць, гонар за перамогу сваю, за сябе. На вочы трапілася былая Васілёва палоска. Згадаў, як ці вельмі даўно сутыкнуўся тут з дятлам Васілём. Як той, калі папярэдзіў яго, што зямля адыдзе пад калгас, нахабна гаварыў з ім са старшынёй калгаса. Як здзекліва проста адштурхнуў, пайшоў араць далей, варухнулася злое, яшчэ і тады, калі ўжо камісія ўзялася упарадкоўваць, хацеў павярнуць па-свойму, гразіўся, што скардзіцца пойдзе, няхай ідзе, няхай ходзіць, пакуль не надакучыць. Няхай бачаць, чыя сіла, падумаў, прыгадваючы, колькі яшчэ працівілася яму. Няхай знаюць, а то сколькі ні гавары, як не чуюць нічога. Няхай знаюць. Ён глядзеў ужо на поле не як на звычайнае поле, а як на нейкую пазіцыю, адваяваную ў тых, хто несумленна захапіў яе, хто думаў трымацца на дарозе. Пазіцыя, думаў ён, цешачыся сваёй перамогай па-новаму. Пазіцыя ім вельмі важная пазіцыя, якая багата перамяніла ў становішчы абодвух бакоў, якая многіх заставіць задумацца сур'ёзна пра жыццё, што жыццё паварочвае на 180 градусаў. Міканор падышоў да самай Васілёвай паласы, цвёрда ўціскаючы ботамі рунь, пераступіў яе ўпоперак, ступаючы, вылучыў з мокрай шэрані наперадзе яшчэ дзве зялёныя паласы, рашыў раптам пераараць зразу ж, чтоб не карцелу пасеянае, чтоб зразу знаку не было ніякага знаку і ніякай надзеі тым, ад каго адрэзалі. З гэтай хвіліны Міканор пазіраў на поле ўжо з практычнай клопатнасцю, разважаў, дзе і што лепш пасеяць, там клін жытні, а тут паўз дарогу ячмень, а туды к балоту картоплю, картопля там
заўсягды радзіла. Думаючы гэта, ён быццам бачыў ужо, як зелянее шырокім прасцягам калгаснае жыта, як каласіцца варушыць вусамі, даспяваючы ячмень, як радамі бяжыць да балота, да лесу бульба. Ішоў, мяў разношанымі стоптанымі ботамі мокрую чэзлую пожню, ішоў шырокім крокам цвёрда, гаспадаром. Пераможна глядзеў на саламяныя стрэхі, што выходзілі насустрач. У той дзень Васіль дапаў да Юравіч. Да апошняга дня, хоць і няпэўна, Васіль спадзяваўся, што можа пераменіцца яшчэ што-небудзь. Вельмі ж цяжка, амаль немагчыма было згадзіцца, прымірыцца думкамі, што зямлі, адзінай добрай зямлі няма ўжо і не будзе. З нецярплівасцю чакаў разам, якую ж, калі на тое ўдзеляць замену. Без зямлі, казалі ж, пакінуць не павінны. Дачакаўся. З добрай ласкі суседа Міканора удзялілі такую, што і глядзець не хацелася. Ледзь адзін пясочак. Бядуючы, грозячыся, што так не папусціцца, што таксама ведае законы, Васіль кідаўся думкамі, што рабіць, куды падацца, каб заступіліся, памаглі. Добра вядома было, што ў сельсавет няма чаго і сунуцца, там Гайліс, ды і Міканор, вся ўлада. Думкі разважныя абнадзейліва вялі ў раён да самога Апейкі, які, чым больш разважаў Васіль, бачыўся яму адзінай жаданай надзеяй. Калі хмурным дажджыстым ранкам у свіце, у лапцях, унураны, невідучы, імкліва рушыў слізкаю грэбляю, пустым ветраным шляхам, Васіль, перабіраючы ў думках крыўды, якія прыбівала да яго двара няскладнае жыццё, якія рабіў яму Міканор, не чуў роспачы. Думкі гэтыя палілі менш, як апошнімі начамі і днямі. Ён думаў пра крыўды з адчуваннем дужасці, з настроем дзейным, гатоўнасці адолець, змагчы ўсё. У ім было такое адчуванне, быццам крыўды гэтыя не такія непадатныя, не вечныя. Ён рушыў цвёрда і ўпэўнена. Смелаю была не толькі хада яго, смелымі былі яго думкі. Ён яшчэ дарогаю рэзаў разважна і гнеўна Апейку. Так е то будь павінно, па-савецкаму е то закону. Захопленую сілаю гэтых слоў, ён загадзя нецярпліва радуючыся бачыў, як Апейка ціха згодна казаў: не па закону, не павінна так быць. Зрэдку, праўда, брала і ў гэтай дарозе Васіля апаска, што Апейка можа стаць на бок Міканора і Гайліса, але Васіль сам гнаў гэтыя маладушныя думкі. Не хацелася, каб яны чапляліся. Хутка, цвёрда кіраваў ён шляхам. Але калі падышоў да аблезлай цэркаўкі, калі стаў спускацца з гары, калі падступіў да колішняй воласці выканкама, у якім блізка ўжо чакала сустрэча з Апейкам, ад якой залежала цяпер жыццё, Васіля апанавала паганая кволасць. У грудях пачуў брыдкі трывожны халадок. Сама сабой, хоць ішоў з гары, пачала цяжэць, прыцішвацца хада. Перад будынкам воласці і зусім захацелася стаць, сесці. Не было ўжо ні дужасці нядаўняй, ні ясных і такіх пераканаўчых думак. Галава нібы не хацела думаць. Ён заўсёднай упартасцю перамог сваю нясмеласць, пачужэлымі нагамі ўвайшоў у будынак, пачаў падымацца па гулкай лесвіцы на другі паверх, дзе, ведаў, быў Апейкаў кабінет.
Каб трапіць у апейку кабінет, трэба было ўвайсці ў маленькі пакойчык. Дзверы ў пакойчык былі адчынены, і Васіль, стараючыся паказваць сябе смелым, адразу ступіў у яго. Ступіў так, быццам рабіў самы адказны крок. У пакоі за столікам у кутку сядзела немаладая жанчына, разглядвала нейкія паперы. Яна падняла вочы на Васіля, як бы пытаючыся. Васіль даў добры дзень, адразу смела сказаў, што яму трэба пагаварыць з апейкам. Івана Анісімавіча няма, ветліва сказала яна, потым дадала: ён у Мінску, на сесіі. Будзе дзён праз 6. Васілю гэта было такім неспадзяваным, што ён разгубіўся. Жанчына нібы пашкадавала яго, запыталася: а што ў вас? Можа, другія могуць рашыць без Івана Анісімавіча? Васіль, нягледзячы на яе, заявіў: мне трэба было з ім. Жанчына яшчэ раз ветліва і спачувальна паўтарыла, што апейка будзе праз 6 дзён. Васіль адразу выйшаў з пакоя, але на пляцоўцы перад лесвіцай стаў. Не мог. Проста не мог вяртацца назад, нічога не высветліўшы. Шкадуючы, што апейка так не ў час паехаў, думаў, гадаў, што ж рабіць. Можа, дарэмна адказаў так жанчыне, можа, праўда, і без апейкі здолеў бы хто-небудзь памагчы. Можа, трэба было самой расказаць, каб параіла хоць куды падацца. Калі ён стаяў у роздуме, на яго, выскачыўшы з блізкага пакоя, амаль наткнуўся жвавы дзейны чалавек з папкаю. Ён хацеў бы ўжо абмінуць Васіля, але спыніўся раптам, зірнуў уважна, запытаўся, каго ён чакае. Даведаўшыся, што апейку, весела, зычліва сказаў: а можа, я памагу? Ён адчыніў дзверы і паказаў Васілю, каб заходзіў. Толькі тут, у светлым пакоі, Васіль пазнаў добра, што чалавек з папкай быў той, які калісьці праводзіў перадзел у куранях, які разбараняў яго з Еўхімам. Васіль у момант згадаў, як чалавек гаварыў з ім, як гразіўся турмою, і яшчэ няма ведама чым. Васіль, насцеражыўшыся, хацеў адразу ж павярнуцца да дзвярэй, але чалавек апярэдзіў яго, ласкава запрасіў сесці. Васіль спыніўся, недаверліва зірнуў на яго, няўпэўнена сеў. Што ж вас прывяло? Весела, быццам і не помніў колішняй гразьбы, сказаў чалавек, сядаючы за столік насупраць. Светлыя уважлівыя вочы быццам упіліся ў Васіля. Лагодна, абнадзейліва чакаў чалавек, пакуль Васіль, упяўшы вочы кудысьці ў падлогу, нядобра маўчаў. Доўга не мог загаварыць Васіль. І загаварыў важка, неахвотна, быццам пад прымусам на допыце, не верыў яго спачувальным. Ага, так, разумею, натуральна, ўсё гэта па-чалавечы. Зразумела, дзіўна мякка, нібы добразычліва загаварыў чалавек пасля допыту. Зразумела і, можна сказаць, зусім натуральна. Зямля — самая дарагая істота селяніну, самая жывая істота, душа яго, яго аснова, найпершая аснова сялянскага жыцця. І селянін мае права, вядома, лічыць яе законна сваёй. Правільна, натуральна. Васіль глядзеў з-пады лба, ні зычлівы тон, ні самі развагі не супакойвалі. Чакаў усё горшага. Слухаў так, быццам гэта была толькі подступка. І не памыліўся. Тым жа спачувальным добранькім голасам Зубрыч павёў зусім іншае. Всё гэта натуральна, але ёсць кірунак, генеральная лінія на калгасы.
Генеральная лінія, каб увесь аднаасобны сектар ліквідаваць, знішчыць, сцерці з зямлі мужика як аднаасобніка. Все будзе рабіцца толькі для калектыўнай сацыялістычнай гаспадаркі, і зямля ўся ім, такая лінія, так, от так. Васіль не ведаў, што сказаць. Не мог неяк спрачацца, моўчкі ўстаў, не развітваючыся, выйшаў. Спустошаны нейкі саступіў па лесвіцы, выйшаў на двор, пацягнуўся па дарозе на гару, павольна цяжка ўздымаўся, мокрая гліна ліпла на лапці, слізгала пад нагамі, як усцёгся на гару, стаў, аддыхваючыся. Гаворыць шчэ як, прайшло ў галаве, як спачувае, а напраўду быздзекуецца. Маркотна павёў вачыма. Сеяла імжою, якой, здавалася, не будзе канца. За імжою не было відаць знаёмай далечы. Імжа была нібы і ў душы. Імжа і абыякавасць. Не затульваючыся, невесела, пацёгся па дарозе. Калі ён падыходзіў да цагельні, браліся поцемкі. Нядобра цямячы, Васіль звыклы збочыў з дарогі зірнуць на сваю рунь. Яшчэ не дайшоўшы, разгледзеў, сумеўся. Рунь чарнела нейкімі пачварнымі камякамі. Ён устрывожаны падбег і знянацку упаў на калені. Рунь была паарана, падрапана, парэзана, засыпана камлыгамі, як бы знарок. Ён азіраўся, не мог паверыць. Разарана было ўсё. Всё было загублена. Всё было кончана. Слотным, з халоднымі подыхамі днём у Хоневу хату вайшла смерць. Маці памерла блізка да змяркання, ціха, без слова. Калі старэйшая сястрычка Верка, разгубленая, пазвала Хоню з гумна, ляжала матка на палацях, бы жывая, нібы толькі заснула. На твары свяцілася невядомая радасць. З той жа незразумелай спакойнай радасцю ляжала яна на лаўцы пад абразамі у прыціхлай, без заўсёднага галасу хаце, у якую адзін за адным сунуліся куранёўцы, цікаўныя, уважлівыя, спалоханыя. Найчасцей яны неўзабаве сыходзілі, адны проста спатоліўшы цікаўнасць, другія, як бы выканаўшы неадменны, нялёгкі абавязак. Нямала было і такіх, што тоўпіліся, гаманілі ціха, народу ў хаце таўклося даволі. Ад часу вольнага цяпер хапала. Сярод усіх толькі некалькі старых жанок, сябровак, якія помнілі матку такой жа рухавай, вясёлай, як Хоня, гаравалі шчыра, шапталіся жалліва, выціралі ражкамі хустак чырвоныя ад непрытворных слёз вочы. Усім абрадам кіравала незвычайна ціхая, важная сарока. Хоню не трэба было зваць яе, яна сама прыйшла, яшчэ да таго, як Хоня падумаў пра новыя неспадзяваныя клопаты. Прыйшла, пачала хадзіць паволі, упэўнена, гаварыць з Хонем, як бы Богам самім прысланая. Прыгнечаны, прыціхлы, Хоня ні на момант не працівіўся гэтай няпрошанай апецы, паслухмяна рабіў усё, што яна раіла, што загадвала, сам ішоў раіцца з ёй. Амаль увесь час у хаце была Хадоська, якая першы раз прыбегла яшчэ пад вечар, глядзела на матку нема, з жахам і вінаватасцю. Цяпер яна плакала,
Час ад часу памагала сароцы, песціла, супакойвала дзяцей, што ціснуліся ці на палацях, ці на печы. У хісткім водсвеце лучыны памагла сароцы прыгатаваць вячэру, накарміла малых. На другі дзень Хоневу матку вынеслі з хаты пад мокры снег, што сыпаў на мокрую, хлюпкую зямлю. Снег лажыўся матцы на белы касцяны твар, на тонкія рукі і не раставаў. А яна ляжала ў сасновай труне і як бы радавалася. Ці то снегу і беламу небу, ці то таму, што от вызваліла сына ад клопату. Жанкі галасілі, то голасна, то сіпла вылі. Хоня ішоў, хлюпаючы лапцямі ў гразі, перамешанай са снегам, і ўвесь час поблізу бачыў, чуў вінаватую Хадоську, якая амаль няўціхна галасіла. Калі дайшлі да могілак, снегу было ўжо багата і на матчыным твары, на адзежы. Сарока асцярожна стерла яго з твару, вялела Хоню і меншым развітвацца. Хоня апошні раз прытуліўся да роднага твару, зноў пачуў, які ён халодны. На холадзе гэта не ўразіла так, як там у хаце. Было ў гэтым нават нешта нібы жывое, нібы нахаладала на мокрай стыласці. Сарока за руку падвяла да маткі самых малых, Косціка і Вольку, якія паслухмяна прылажыліся да матчынага твару. Хоня адзначыў той момант, калі паклалі на труну Века, прыкрылі разам з маткай і некалькі падляцелых сняжынак. Адзначыў з дзіўнай пустатой у сабе і спакоем. Калі труну сталі спускаць у яму, жанкі загаласілі, залямантавалі галасней з адчаем, ён раптам пачуў роспачны, горкі лямант Хадоські. «Цётачко, цётачко, век уже не пагавару з вамі. Не прыйшла, як казалі, а цяпер уже не пагавару. Не пачую, ніколі не пабачу. Не абіжайцеся, цётачко». Калі над матчынай магілай абраўнялі горку зямлі з новым дубовым крыжам, калі пачалі разыходзіцца, сарока з мінай пакорлівасці, паслухмянасці лёсу, з якой яна рабіла ўсё ў гэты дзень, узяла Хоню за локаць, сумна, нібы стомлена сказала, што трэба ісці дадому. Ён ступіў быў некалькі крокаў, стаў, азірнуўся. Адчуў, што чагосьці не хапае. «Дзе Хадося?» — успомніў ён. Сарока павяла вачыма, потым моўчкі сумна кіўнула на сярэдзіну могілак. Ён заўважыў за голым пацярушаным веццем знаёмую постаць у цёмным каптане, пайшоў да яе. Хадоська была з Ганнай, перад магілкай з малым, толькі пасівелым крыжам. Хоня здагадаўся. Тут пахавана Ганніна малая. Хадоська, якая стаяла спіной да Хоні, прытуліўшыся да Ганны, штосьці гаварыла. «Злая була я, паганая. Божачко, якая паганая!» Плечы Хадоські задрыжалі. Галава яе ўпала на Ганніна плячо. «Даруй мне, Ганначко». «Няма ў мяне зла на цябе. І не было», — стрымана сказала Ганна, не зводзячы вачэй з магілкі малой. «Даруй, Ганулько. Бога я ўжо прасіла, цяпер цябе прашу. Не таі зла. Даруй, Ганулько».
Бога я уже просила, теперь тебе прошу. Не таи зла, даруй. От найшла пра што. Даруй, Ганначко. Ну, дарую. Чтоб ты не думала. Хадоська не дала договорить, порывисто обхапила Ганну за шею, поцеловала. Ганночка ты моя, любила я тебя и любить буду век. Век буду любить, поклялась отдана. Хоня озваўся нарэшце. Людзі пайшлі памянуць нябожчыцу. Мо і вы зайшлі б. Хадоська вытерла слёзы, з ласкай просьбай зірнула на Ганну. Ходем, помянем. Ганна оторвала позірк ад магілкі, кіўнула стрымана, пайшла першая. Да самых хат ішлі моўчкі, задуменныя, паглыбленыя ў сябе, ужо калі ступілі ў вулічную гразь, калі пайшлі паўзаблепленыя снегам платы, хаты, Ганна стала, клапотна зірнула на абаіх. Пажаніліся б вы, сказала раптам. Добрая пара будзе. Да я хіба проціў? Просто адказаў Хоня. Я даўно гаварыў ёй. Дак цягне невядома чаго. Бацька баіцца, бацько не хоча. От найшлі час, папракнула Хадоська. Абветраны роцік быў строга сціснуты, вочы глядзелі кудысьці далёка, цвёрда. А чаму не час? І глыбокая, выпакутаваная, Ганна сказала ціха, спакойна. Жывым пра жывое думаць. Матка нябожчыца сама хацела, каб пажаніліся, адгукнуўся Хоня. На памінках булькала самагонка з пляшак у карцы і чаркі. Усе, хто прыйшоў, пілі і елі в ахвоту. Чым больш пілі і елі, тым болей голасна гаманілі, шумелі. Старыя дзядзькі і жанкі ўспаміналі, якая яна была порсткая ды вясёлая, Хонева матка з замаладу, якая спрытная ды жалаватая ў працы. Бывала, як выйдуць у поле з сярпамі, ніхто не перагоніць. З ранішняга цямна да вячэрняга магла не выпускаць сярпа, не разгінацца. І ў кампаніі нязломак была і паспяваць, і паскакаць, і пасмяяцца, на ўсё спраўная была. І як Хоню бацька памёр, не апала духам з такою араваю на руках, шчыравала весела, пакуль не ўвалілася ў тую сцюдзёную ваду на балоце, не застудзілася так, што скора і ўстаць не магла. І Хоню хвалілі, таксама малайчына, у матку ўдаўся, не сагнуўся ў бядзе. Глядзеў старую, кожны сын няхай бы так глядзеў. Хто-ніхто раіў Хоню абзаводзіцца гаспадыняй, ківаў на Хадоську, але Хоня ўсё зводзіў гаворку на іншае. Маўкліва сядзелі, можа, толькі адны Хадоська і Ганна. Хоня падліваў ім, папракаў, што п'юць мала. Ганна трохі піла, а Хадоська толькі прыгублівала чарку. Абедзве сядзелі задуменныя, строгія. У Хадоські час ад часу жалліва моргалі вочы. Гатова была, здавалася, заплакаць, але яна стрымлівалася. Больш за ўсіх шумела цяпер, мусіць, сарока. Сп'янелая хадзіла яна вакол стала, падавала яду, падлівала гарэлку ўжо без якой-небудзь паважнасці, гаварыла амаль без упынку, голасна і складна. Чтоб ёй нябожчыцы лёгко было на том свеце, чтоб жылі, радуваліся дзеці, кеб у нашого Хоні жизня була ў багацці і ў звоні. У бязладны п'яны гоман уплятаў сіплы галасок
Стары глушак таксама асалавелы, гаманлівы. Сарока ўсё падлівала і падлівала яму і растарэквала найбольш з ім. Відаць, яна і запрасіла старога, хоць магло быць і так, што глушак прыйшоў і сам. Хоня стараўся не глядзець на яго. Ніхто не мог прагнаць таго, хто прыйшоў на памінкі. Не было ні ў каго такога права. Тым больш, што глушак таксама хваліў матку і Хоню хваліў. Ганна пайшла сярод першых, а Хадоська засталася, перачакала ўсіх. У пацішэлай, спусцелай хаце разам з сарокай прыбрала посуд. У пацішэлай, спусцелай хаце разам з сарокай прыбрала посуд са сталоў, падмяла хату, ласкавым словам суцешыла малых. Калі надзела каптанка пайсці дамоў, Хоня таксама накінуў світу на плечы, выйшаў услед у мокрую цемру двара, каля варот узяў за непаслухмяныя рукі, затрымаў. Дзеці як да цябе? Як да сваёй. Хацеў прытуліць, але яна лагодна і цвёрда ўперлася рукою. Ён не стаў дабівацца. Памаўчаў, ціха запытаўся. Можа, ўсё-такі надумаешся? От найшоў калі. Матка ж сама хацела, яна не пярэчыла. Хоня зноў узяў яе за рукі. Ганна, я то праўду казала, жывым не кажы. Яна адабрала рукі і хутка, рашуча пайшла ў цемру. Праз дзень у самы сняданак у Хоневу хату уварваўся нібыто Ігнат. Дзеці завіхаліся за сталом вакол паліванай місы з крупнікам. Хоня зычліва пазваў хадошчынага бацьку, пільна і насцярожана прыглядваючыся. Той, не пазіраючы на Хоню, штосьці нелагодна буркнуў, кінуў па хаце неспакойным злым позіркам, сеў на лаўку. Нядоўга ўседзеў, скочыў, ступіў да Хоні. Момант не мог гаварыць. Ты чаго ж я то? Круціш голову, дзіцяці? Хоня палажыў лыжку, таксама ўстаў. У яе свая галава. Бач, нібыто разумны які. Падабраўся к дзеўцы, да і дурыць ёй голову. Я не дуру, дзядзько. Я ўжо казаў, што я сур'ёзна. Не дам, закрычаў Ігнат, чтоб і не думаў, чтоб з головы выкінуў. Не будзе я таго. То, дзядзько, не ад аднаго вас залежыць. Няхай толькі папробуе. Як не паслухаецца, пойдзе сама. Голую нібыто пушчу. Голую. А ну, чыў прыданае не дам, дулю. Я, дзядзько, не вельмі гараваць буду па ім. Мне, дзядзько, не дабро ваша трэба. Не дабро? Не верыў Ігнат. Абыдуся. Мне Хадоську аддайце. Дулю! От! Нібыто Ігнат вузлаватымі пальцамі зларадна скруціў дулю, тыцнуў Хоню. От што табе, от! Хоня раптам засмяяўся. Ігнат, ашалелы ад такога нахабства, разгубіўся. Нейкі час злосна тупаў, пляваўся, лаяўся. Чым больш ён злаваў, тым больш чамусьці весялеў Хоняў твар. Дулю! Крыкнуў Ігнат, раз'ятраны да рэшты яго весялосцю. Ён грымнуў дзвярыма так, што на стале падскочыла міска. Ледзь сціхлі за ганкам гнеўныя крокі. Хоню ўзяло шкадаванне, што гаварыў так задзірыста. Ні на што было яму цяпер гэта злаваць хадошчынага бацьку. Канешне, ён, Хоня, не знарок гэта, але ж
Можна было і пацярпець трохі, паддобрыцца для сваёй хадошчынай карысці. Дык не ж сам палез на ражон. Хоня затрывожыўся. Цяпер бацька яшчэ больш уз'есца на хадоську. І што будзе, калі хадоська паддасца? Чым далей, тым трывожней станавілася Хоню. Увесь дзень ён з хаты, з хлява, з павеці выглядваў, хацеў убачыць постаць у каптанчыку. Хадоські ўсё не было. Хоня знарок рабіў у хаце, на двары, каб раптам не прапусціць яе. Да ўсяго можа ж быць і такое, што яна не захоча заходзіць у хату. Некалькі разоў ён выходзіў за вароты на вуліцу, глядзеў, ці не ідзе, яе не было. Сярод дня Хоня не вытрымаў, падаўся да хадошчынай хаты. Ледзь падышоў з хаты, быццам знарок вылез бацька. Хоня знянацку вінавата і прымірэнча прывітаўся, але той толькі гнеўна зіркнуў. Палічыў як бы за насмешку, адразу ж адвярнуўся, з вядром у руцэ пакіраваў сваёй дарогай да хлява. Пад вечар Хоня зноў падступіў да хадошчынай хаты, убачыў за акном хадоську, узрадаваўся, такая ўдача, знакамі папрасіў, каб выйшла. І яна не ўзрадавалася. Нават недовольна падціснула губы. Адвяла невясёлыя вочы, цвёрда пакруціла галавой, каб не чакаў, адвярнулася. Яна прыйшла на наступны дзень сама. Хоня, узрадаваны, кінуўся насустрач, адчыніў дзверы, не ведаў, дзе пасадзіць, папрасіў, каб распранулася. Яна пакруціла галавой, не стала распранацца, не села, лагодна пагладзіла па галаве Вольку, што злезла з печы, як кацяня прытулілася да яе. З Хонем была строгая, сур'ёзная. Ён не хацеў зважаць на гэта, упэўнены, што ўраз адгоніць яе сум, ласкава ўзяў за рукі, яна нахмурылася, адабрала рукі. Не трэба. Чаго ты такая? Адвяла вочы, таіла нешта. Чаго? Падумала. Нягледзячы на яго, сказала: бацько не хоча. Не і не, ўсё адно. Дак што, як не хоча? Не з ім жыць? Прыданае, кажа, не дасць. Няхай не дае, сваё нажывём. Благаславення не дае, дасць. Не цяпер, дак потом. Зірнула строга, цвёрда было відаць. Зараз важнае скажа. Толькі вочы патрабавалі, як неадменнага, што па-людску. У царкве. Ён узрадаваўся, перш за ўсё ўхапіў галоўнае, згодна. Хацеў абняць, але яна ўперлася рукою, не падпусціла. Па-людску. Усё будзе па-людску. Хітравата перайначыў, ці ў царкве, ці ў сельсаветке. У царкве, перапыніла яна, і чтоб са свяшчэннікам. Можна было б і ў царкве, і са свяшчэннікам. Хоня, паказваючы, што ён гатовы на ўсё дзеля яе, як бы прасіў, каб яна таксама лічылася з ім. Толькі ж не можна мне, не дазволено. Я ж камсамолец. Да яе нібы не дайшло. Всё адно прамовіла ціха, чтоб у царкве, не можна мне. Разумееш? Яна не глянула на яго. Хоня ўбачыў. Ніякай літасці у гэтым не даб'ецца ў яе. Тады не будзе нічога. Яна момант пачакала, потым паправіла хустку, сабралася ісці. Гэта падагнала яго. З адчаем, амаль весела, ён кінуўся ў вір. Ну, няхай, са свяшчэннікам, дак са свяшчэннікам. Яна стрымана кіўнула галавой. Момант памаўчала, не пазіраючы на яго, павялела. І з калгаса, чтоб выпісаўся. Вот шчэ што. Хоня нібы не паверыў, угледзеўся ў яе.
Яшчэ што думае яна, як бы знарок прыдумвае, каб пасварыцца, каб разысціся. Мала ёй царквы ды пападак, яшчэ і гэта калгас ёй не дае жыць. Хоня нецярпліва сунуў шапку на лоб, з прыкрасцю ўздыхнуў. Што табе, калгас? Свет зазасціў? Кеп выпісаўся, загадала яна. Хоня, стрымліваючы прыкрасць, стаў угаварваць. Калгас-то ўся надзея іх, шчасце ўсё. Маладым, здаровым, ім радасць адна рабіць, жыць у дружнай грамадзе, ды і то павінна б ведаць ён у калгасе адзін з першых. З Міканорам разам ладзіў, не можаш ён кінуць усё, здрадзіць лічы. Горача ад душы даводзіў, але Хадоська разумець нічога не хацела. Чтоб выпісаўся, ціха, строга паўтарыла, і кеп забраў усе назад. Дык не аддадуць цяпер, паспрабаваў ён зайсці з другога боку. Скажы, што паддалі. Аге, скажы, паслухаюць. Дак сам вазьмі, у тюрму пасадзяць. Не пасадзяць за сваё. Так і выйшла з хаты, не паступіўшыся ні ў чым. Колькі не ўгаворваў, ні адной сваёй умовы не змяніла. Хоня з ганка задуменна і клапотна сачыў, як яна акуратна зачыняе веснічкі, як у чаравічках ідзе вуліцаю, пільна гледзячы на гразкую слізкую сцежку. Неўзабаве неспадзявана прыйшла яе маці. Охала, божкала, спачувала. Пахавалі без пары нябожчыцу, палажылі ў сырую зямлю. Хоня перахапіў яе позірк, аглядвала не проста цікаўна, неяк чужой, а ўважліва па-гаспадарску. Агледзела і шырокую ўрослую землю печ, і палаці, на якіх сядзеў, не зводзіў з яе воч, мурзаты косцік і стол, і вядро, і начоўкі у кутку. Дастала гасцінец з кішэні, белую булачку дала косціку і вольцы, што не хацела ніяк злазіць з печкі, паспачувала. Сіроткі бедныя. Хоня пашкадаваў, што не засталося гарэлкі, хацеў збегаць да суседзяў, дастаць, але яна спыніла. Не трэба. Момант глядзела на яго нейкім асаблівым, цёплым позіркам, як на свайго. Нібы хацела пабачыць, як з ім будзе яе Хадосьцы. Хоня глядзеў адкрыта, прыхільна, чуў у Ігнацісе саюзніцу сваю. Падабалася яму і тое, што яны такія падобныя з выгляду, і шчокі, і вочы, і раток, усё перадала дачцэ сваёй, і постаццю аднолькава малыя, дужыя, і гавораць падобна. Толькі характар у маткі мякчэй нібы. Ну ды і Хадоська з часам быць не можа, каб не змянілася. Матка зусім як Хадоська павяла брывом, пазіраючы кудысьці ў бок спакойна, быццам так сабе сярод усяго пацікавілася, пра што гаварылі з Хадоськай. Надта ж сур'ёзная прыйшла дадому. Асцярожна будзь з ёю, параіла, паслухаўшы. Не кажы грубаго нічога. Па-добраму абыходься, яна чуткая вельмі. Ты яшчэ не сказаў нічога, толькі падумаў, а яна ўжо пачула. Таму яна такая і строгая век, што ўсё чуе, што чуткая, мякко будзь ёю. Потом, можа, все павярнуць па-свойму, але зразу не пярэч. Паддавайся нібы то. У старога, мабуць, характарам пайшла, то і таксама век трэбуваў, чтоб всё, як ён хоча. Я, бывало, не пярэчу, а потом все па-свойму зраблю. А што пра цэркву яна, і чтоб свяшчэннік быў, то то, канешне, трэба. І з калгасу выпішыся. Хто там знае, што ще з гэтым калгасам будзе. Пажывём, пабачым. Добра будзе, дык і
Вярнуцца ніколі не позно. Можа, яшчэ вернецеся? Можа, яшчэ ўсё там і праўда будзем? І старога не злі, загадала матка. Не чапай попусту. І не бойся вельмі, што грозіцца. Прывыкне, прымірыцца, астыне. Шчыра сумна пахітала галавою. Круты, ой, круты. Нацярпелася я сколькі. Тут жа супакоіла Хоню. Але ты не бойся, астыне, толькі ты па-добраму. Па-добраму. Зноў паспачувала. Няма нябожчыцы. Ляжыць у сырой зямлі. Стала збірацца дадому. Увечары Хоня выбраўся да Міканора. Ідучы вуліцай, абапал якой ужо чырванелі агні ў вокнах, прыглядваючыся да цемнаватай ужо сцежкі паўз плот, гадаў, як Міканор прыме навіну. Ад таго, што ведаў Міканора ўсяго да драбніц, не чакаў нічога добрага, ведаў, што гаворка будзе і непрыемнаю, і нялёгкаю, але цешыў сябе, растлумачыў усё, як мае быць. Няхай знае ўсё, можа, і зразумее, павінен зразумець. Міканора ў хаце не было. Знайшоў яго на гумнішчы Хведара. Кончыўшы малаціць, мужчыны, накінуўшы світы на плечы, гаманілі. Міканор сказаў, што трэба паставіць напраўленні, дзе будаваць калгасны двор. Пора кончыць непарадак. Калгаснае дабро раскідана па ўсім сяле. Андрэй Руды згаджаўся. Пора. Калгас таму і завецца калгасам, што ўсе в адным масіве. Хведар пярэчыў. Трэба найперш з тым, што не можа чакаць, управіцца. Хоня маўчаў. Яму здавалася, пасля таго, што ён надумаўся, ён і права ніякага не мае ўмешвацца ў калгаснае. Моўчкі ішоў ён і з Міканорам. Ужо як ішлі Міканоравым агародам к двару, рашыў гаварыць тут, без сведак. У хаце Міканорава матка, бацька, не пагаворыш адзін на адзін. Пастой, папрасіў. Пагаварыць хочу. Міканор стаў, але Хоня момант не мог гаварыць. Адчайна знарок бесклапотна аб'явіў. От, жанюся. З Хадоськаю. Нібы насцеражыўся Міканор. З Хадоськаю. Месяц перабуду, а тады не будзе ў куранях ще аднаго халасцяка. Што ж, ад гэтага зла мала хто ўберажэцца. Міканор нібы таксама жартаваў, але стрымана, клопатна. Дзела жывое. Да і камандзіра трэба ў хату, не сакрэт. Трэба. А як яна? Зноў пачуў Хоня пільную ўвагу. Ты што ж яна? Згодна? Раптам кінуўся ў вір. Да от толькі трэбуе, чтоб у царкве і з папом. Я падумаў, што патрэбуе чаго-небудзь, нібы пахваліўся сваёй здагадлівасцю Міканор. Падумаў, параіў. Калі ўжо, это так, канешне, што Хадося, дак ты патребуй, чтоб усё па-твойму. Я пробуваў. Толькі так. А не дак скажы, вот табе хамут і дуга. Толькі так. Калі ўжо ты так прысох да яе. Пробуваў. Дак нічога не выйшла ў мяне. Хоня як бы паскардзіўся шчыра, вінавата. Здаецца, брат, такая мяккая. Чуць якое гора ў каго слёзы. А як што сама скажа, дак усё кеп точно, як яна хоча. Чтоб усё па яе. І слухаць нічога іншага не хоча. Усё, чтоб як яна трэбуе. А не дак зразу паварочвае аглоблі. От, брат, шчасце на маю галаву. Дак ты што ж?
Рашыў, як яна хоча, а? Не мог поверыць Міканор. А што ж зробіш? Да ты што? Ты даеш отчет, что это будет? Комсомолец у церкви с попом. Это ж дёгать на ўвесь сельсавет, на ўсіх камсамольцаў. Ты можаш падумаць, які вывад зробіць народ з усяго? Думаць я думаў, да што зробіш? З адчаем, з рашучасцю. Няхай усё адразу прызнаўся. Тут ще от задача. З калгаса трэба будзе выйсці. Міканору цемры было чутно, засоп важка, гневна. Гнеў не даваў яму гаварыць. «Ще што яна захоча?» — сказаў едка. Цвёрда, нібы загадваючы, заявіў. «Это, брат, не сакрэт, зразу ж трэба абсекці. Зразу все цепі. А то обкрутить, затисни по руках и ногах, что ворухнуться не сможешь. Загубить у кулацким своим кубле. Зразу ж обсякай по-комсомольски, по-большевицки, раз, и все готово. Это один выход. Так не могу. Як это не можешь? Повинно, чтоб мог. Это здаецца, что не можешь. Наберися духу и одним махом секани, и все кончено будет зразу. Возьми себе в голову, кулачка я наформенная. Хоня запярэчыў. Ты это не ўзводь на человека за ничто. Она такая ж кулачка, як я. Кулачка по всей форме, у батьку пайшла. Игнат той кулак на все 100%. Не важно, что по господарце в середняках лічится, что не богаты, по нутру кулак. Разговоры об колгасах такие разводишь, что и богатей не всякий говорить, и она кулачка по нутру. Вся у батьку. За ничто ты ето на яе, Міканор. От ён, батько яе, аж кипит, чтоб не шла за меня. А яна пойду. Кажешь, а? Против яго ідзе. Вот что, а ты узводишь на яе. Это так только и показывают. Обсякай, раю тебе, покуль не поздно. Обсякай цепи. Не давай, чтоб обкрутили. Міканор раптам змяніў тон. Заговорил мягко, нават нібы з усмешкой. Этого цвету хопить, не бойся. Знайдем другую, не горшую, и с нашим духом в сельсовете распишем с музыкой по всей комсомольской форме. Не могу, брат. Думал я уже про все. И порвать все собирался. Так не могу. Люблю, брат, так яе, что жить, здаецца, не рад один. Ничто мне все, як без яе. Яна хитрая, мабуть, чуе силу, и все требуе по-своему. Я тебе, Хартон, заговорил Міканор уже інакш, без знаку якой-небудзь таварыскай паблажлівасці, папярэджую, як таварыш і як партіец. У яго голасе Хоню пачулася прытоеная, неабыякая пагроза. Але Хоню ўжо нічога не магло стрымаць. Не магу я, сказаў шчыра і рашуча. Люблю, кажу. Падумаў, што Міканор разумець нічога не хоча, але не сціх, няхай хоць што, ён выкажацца да канца. Всё выкладзе. Люблю. А што яна кулачка, то ты не взводь дарэмно. Я эту не горш знаю, кто яна. Дзеўка яна хорошая, и с твару, и нутром. Я это знаю, нутром, можа, ще лепей. Только одно погано, что темная. Это правда темная, але это беда не конешняя. Просветлить можно. Я
Пабачыш, прасвятлю яе. Не ўсе зразу. Думаеш, чаму яшчэ паддаюся цяпер? Я наўперад гляджу. Я дай час і бязбожніцай яшчэ зраблю, і ў калгас прывяду, дай час. Я цябе папярэдзіў, Хартон. Адно сказаў Міканор. Ён першы пайшоў, паказваючы, што гаварыць больш няма чаго. Хоня пайшоў след, няпэўна ступаючы ў поцемку па незнаёмай разоры. З маркотаю падумаў, што Міканор нейкі чэрствы стаў. Зусім не тое, што некалі. Калі пералезлі цераз плот на двор, Міканор стаў зноў. Як не перадумаеш, паставім пытанне на ячэйцы, прамовіў з пагрозай. Не сакрэт, вытурым з камсамола. «Это ваше дело», — Хоня сказаў раптам спакойна, нават нібы абыякава. «Он як ты?» — абурыўся Міканор. «Так, як і ты». Разыходзячыся каля хаты, упершыню не падалі адзін аднаму рукі.